Похвален Иисус Христос. Запрашаю всех деток сюда. Вот смотрите, у нас есть табло. Ближе сюда, пожалуйста, все. И будем учиться петь песни. И тоже такая просьба родителей, бабушки, дедушки, кто здесь в костеле есть, то громко тоже поем. Да? Кто поет, то два раза молится. Ну как, деточки, выспались немножко на каникулах или слабо? Отдохнули? Ну, рада, что вы так отдохнули. Но, говорится, каникулы были длинные или короткие для вас? Короткие? Короткие. Короткие, да. Хотелось бы немножко подлиннее. Но ничего, скоро будет вообще летние каникулы. 3 месяца гулять будете. Поэтому как бы взяли дыхание и наново учиться, да? Вот, так что всех детей в лавочках, которые там сидят, всех приглашаю сюда ближе. Ближе Иисуса. Давайте все с лавочек. Пусть сядут старшие люди, у нас ножки молодые. Все детки сюда, все подойдите, пожалуйста, с коридоров сюда ближе жду вас, сюда, сюда, ко мне все, чтобы было видно слова на табло. Все детки. Так, хорошо. Сегодня, деточки, будет у нас такая притча на Евангелии, что про два таких сына, да? Два сына, которые один оставил, можно сказать, отца своего и пошел в далекие страны. И он очень много нагрешил там, отошел от Бога. И это больше притча про милосердного отца, который простил все. Так же самое Бог нам прощает все наши вины. И будем всегда благодарны Богу, полной любви за Его милосердность, за Его доброту, за то, что заўсёды нам прабачае и принимая в свой дом. Давайте привітаемся все разом с Паном Иисусом, а потом поучимся песен. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Імя Айца і Сына, і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. Весяліся, Ерузалем, збярыцеся ўсе, хто любіць яго. Радуйцеся вы, хто быў засмучаны, цешцеся і чэрпайце з крыніцы вашага суцяшэння. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход, умілаваныя ў Хрысце Пану, паважаныя браты і сёстры, мы пачынаем святую Эўхарыстыю, падчас якой я прагну маліцца з падзякаю за атрыманыя ласкі Леўда Матвея, які сёння адзначае свой дзень нараджэння, 18 гадоў, з просьбаю для яго аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, аб ласцы здароўя душы і цела, дароў Духа Святога, моцнай веры, абароны ад зла, дапамогі Духа Святога у навуке, усіх неабходных ласкаў для яго і яго блізкіх. А на пачатку гэтай святой Эўхарыстыі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што грашыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молимся. Боже, Ты праз свайго Сына спрадвечнае Слова яднаеш з сабою род чалавечы. Дай просім, каб са шчырай адданасцю і жывою верай люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Езуса Навіна. У тыя дні Пан сказаў Езусу Навіну: Сёння зняў я з вас ганьбу егіпецкую». І разбілі сыны Ізраэля лагер у Галгале, і ўвечары на 14-ы дзень месяца яны святкавалі Пасху на Ерыхонскай раўніне. І на другі дзень Пасхі елі з пладоў гэтай зямлі праснакі і пражанае зерне ў гэты ж дзень. А мана перастала падаць на другі дзень пасля таго, як яны сталі есці з пладоў зямлі. І не было больш маны ў сыноў Ізраэля. І елі яны ў гэты год плён зямлі ханаанскай. Гэта Слова Божае. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Браты, чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынфянаў. Браты, калі хто ў Хрысце, то і новае стварэнне. Даўнае мінула, вось сталася новае. А ўсё ад Бога, які праз Езуса Хрыста паяднаў нас з сабою і даў нам служэнне паяднання, таму што Бог у Хрысце паяднаў з сабою свет, не зважаючы на грахі людзей і даючы нам слова паяднання. Таму ад імя Хрыста мы з'яўляемся пасланцамі, як бы самога Бога, які заклікае праз нас. Ад імя Хрыста просім, паяднайцеся з Богам, бо таго, хто не ведаў граху, Ён учыніў грахом замест нас, каб мы у ім сталіся справядлівасцю Божай. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае, хвала Табе, Слова Божае. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад Табою. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. той час набліжаліся да Езуса ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць Яго. А фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы: «Ён прымае грэшнікаў і есць з імі». Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: «У аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: „Ойча, дай належную мне частку маёмасці“. І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край. І там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: „Колькі наймітаў у бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне, як аднаго з наймітаў тваіх». І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і жаліўся, і, пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: „Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: „Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі. І калі, вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся, што гэта такое. Той адказаў яму: „Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго, але ён адказаў бацьку: „Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: „Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как дела, как настроение? У вас каникулы, правда? Заканчиваются. Но мы наверняка с сестрой вместе очень счастливы, что вас очень много. И благодарим Господа Бога за ваших родителей, которые вас сегодня собрали в храм, чтобы вы встретились с живым Господом Богом в Его Слове и принимая Его тело во время Святой Литургии. Сегодняшнее воскресенье называется таким особенным словом, как, может, кто-то из вас слышал, Летаре, латинское слово, переводится как «возрадуйтесь». А почему возрадуйтесь? Потому что уже незадолго, через некоторое время, будет торжество, великое торжество, которое мы называем как Пасха или воскресение кого? Христа. Воскресение Иисуса Христа из мертвых. Поэтому возрадуйтесь. Уже незадолго будет воскресение Господне из мертвых. Это надежда. Надежда на то, что мы также вместе с Иисусом Христом воскреснем из мертвых и получим жизнь вечную. Слушали внимательно Евангелие? Серьезно? О чем говорилось сегодняшнее Евангелие? Пра бацьку і двух сыноў. Адзін старшы, а другі малодшы. Малодшы прыйшоў да бацькі і папрасіў у яго часть денег и сам уехал. И потом у этот край стал голод, и он начал работать, пасіў свинью, и ему нечто было есть, и он ел пищу, что ели свиньи. Потом он зразумеў, что у него есть бацька, и он пошел за него и начал просить прощения, что и он так поступил. И бацька торжествовал и устроил весь праздник. Потом пришел старейший брат и спросил слугу, чаму праздник. И слуги сказали, что твой брат приехал. И он возмутился и вышел бацька. И он сказал, что почему и праздник устроили. Я же с тобой постоянно сидел, а он приехал. И бацька сказал, что он ехал, что он живый, он воскрес из померлых живый, и потерялся, и нашелся. Повторение – мать учения. И благодарение Господу, что есть. Особенно такие дети, которые внимательно слушают Божье Слово, что могут дословно его пересказать. Сегодня, в принципе, можно говорить на тему милосердного Отца, как Господь Бог нас любит. Но сегодня я хотел бы обратить наше внимание на один очень важный, как мне показалось, момент. В какой именно момент сын решил вернуться к своему отцу? Позволим кому-то. Таму што ён быў галодны. Ага, супер. Потому что у него нет денег, и он помирал с голоду. Вот. Потому что у него не осталось то, что дал батька, и он питался, чем свиньи. Ну, в том дело, что в Святом Евангелии, в Божьем Слове написано, что даже ему не давали еду, которую давали кому? Свиньям. Даже этого он не мог взять и покушать. Он был голоден. Принесите, пожалуйста, там носик. Кто из вас когда-либо чувствовал голод? Взрослые чувствовали голод? Иногда наверняка так бывает, не знаю, как вы, но раньше, еще в детстве, мама отправляет в магазин, чтобы купить хлеб или батон, молоко, да? И когда возвращаемся там, с корзинкой, с пакетом, батон, хлеб лежит, то когда мы чувствуем голод, потому что много бегали на улице, мы вносим в дом уже только половинку чего? Хлеба. Почему? По пути съели, потому что голодные. Посмотрите, что сегодня я принес. Видите, что это такое? Тарелка, правильно. Это что? Вилка. Это? Лыжка. Это? Нож. Это? что с того, что в них ничего нет? Кто-то съел, кто-то голоден. И, дорогие, хотел бы обратить ваше внимание, что время Великого Поста, мы часто во время Великого Поста слышим такое слово, как пост. Что такое пост? Когда мы от чего-то отказываемся. Например? От мяса. Например, от мяса. Или, может, обратили внимание, в пятницу или в среду ваши родители не кушают мясо. Пост очень важен. Однажды ученики не смогли изгнать злого духа из человека. И тогда они задали этот вопрос Иисусу. Иисус, почему мы не могли силой Твоей изгнать злого духа из этого человека? Тогда Иисус что ответил? Потому что этот род злого духа изгоняется только через что? Ну? Громче? Через пост и молитву. Умилованные, скажу так, что если во время Великого Поста мы хотя бы иногда будем испытывать голод, то именно он нам поможет обрести мир, возрасти духовно и найти истинный правдивый путь к Господу Богу, так как в сегодняшнем Евангелии этот сын, да, младший сын, он почувствовал голод, и через этот голод он вернулся к отцу. И, дорогие, Святое Писание также говорит, Евангелие от Матфея, глава 4, стих 4. Не только будет питаться человек хлебом, но каждым словом, которое исходит из уст Божьих. Дорогие, хотел бы пожелать каждому из вас, также и себе, чтобы мы испытывали не только такой физический голод во время поста, но чтобы мы испытывали голод духовный. Скажите, пожалуйста, если человек не будет кушать, как долго он может прожить? 30 суток он может прожить. 30 суток. Если хороший запас, да, имеет. Не больше месяца. А без воды 3-4 дня. Без воды 3-4 дня. И то зависит, где. Может, в Африке и меньше. Почему? Потому что жарче. Вот. Посмотрите. То есть, и если мы испытываем голод и жажду, что мы делаем? Мы спешим для того, чтобы найти воду или пищу. Идем в магазин или наливаем с-под фильтра, с-под крана воду, для того, чтобы жить. Время Великого Поста – это время, чтобы испытать жажду, чтобы испытать голод к духовной пище, которая есть сам Иисус. Евангелие от Иоанна, глава 6, стих 53-57, говорится: «Кто не будет вкушать моего тела и пить моей крови, что? Не будет иметь в себе чего? Жизни». Можно жить, иметь силу. Но духовной жизни внутри нас не будет, если мы не будем вкушать. И посмотрите, когда он вернулся к своему отцу, то что отец для него сделал? Пир. И во время пира он собрал наверняка много гостей, он его что, обул, одел, дал сандали на ноги, одел так что на палец? Кольцо. Также что? Зарезал ягненка или теля. Теля или ягненка, или свинью. Теля зарезал. Теленка зарезал, нашел самое лучшее и зарезал для того, чтобы веселились и праздновали. И посмотрите, каждая Евхаристия, на которую мы собираемся, Господь приглашает нас, чтобы мы кушали, чтобы мы вкушали Его тело и пили Его кровь. Это можно забрать. И посмотрите, что Он нам дает во время Евхаристии. Потому что Евхаристия – это торжество, это пир. Он нам дает чашу, в которой есть что? Вино в начале Святой Евхаристии. Но во время Святой Евхаристии что происходит? Чудо. Вино превращается ў кроў. Кровь. А хлеб? В тело Иисуса. Иисус говорит: кто не будет вкушать моего тела и пить моей крови, не будет спасен. И поэтому для того, чтобы иметь внутри себя жизнь духовную, мы должны всегда питаться телом и кровью Иисуса Христа. И поэтому, представляете, если мы приходим на Евхаристию и не кушаем этого, то представьте, пойдем на праздник, на день рождения и не попробуем ничего со стола, за которым мы будем сидеть на этом празднике. Будет тортики, конфетки, пирожные. Что вы любите? Пиццы, Кока-Кола, да, Пепси. Это не реклама. И мы этого не попробуем, ни кусочка. И что? Мы будем чувствовать себя насыщенными, голодными. Так же и с Евхаристией. Если мы приходим сюда и не кушаем Его тело и не пьем Его крови, как мы будем себя чувствовать, когда будем выходить из храма? А? Плохо. Почему? Голодными. Потому что будем голодными. И поэтому сегодняшнее Евангелие хочет нам показать вот этот самый важный основной момент. И еще, извините, что несколько минут еще заберу вашего времени, драгоценного, наверняка Господь вам больше скажет, если слушать Его. Посмотрите, что важно. Для того, чтобы кушать тело Иисуса Христа и пить Его кровь во время Святой Евхаристии, мы должны вернуться к Отцу. Представляете, каким вернулся младший сын к отцу? Он вернулся бедным, он вернулся голодным. Наверняка на нем было минимально одежды, потому что он был пастухом. Он был измотан, изранен, он не имел сандалий на ногах, он был измучен. Мы часто, подобно этому сыну, приходим в храм. И вроде бы пришли на этот праздник, но вкушать его тело и пить его кровь только может тот, кто станет в правде перед отцом, так как младший сын. Он пришел изранен, отец знает о том, что произошло в его жизни. Он знает, что он с блудницами растратился. Он знает, что, может, эти деньги проиграл. Он все это знает прекрасно. Но младший сын приходит к отцу и что говорит? Что говорит? Прости. Прости меня, отец, ибо я уже не достоин называться твоим сыном. Что это такое? Как назовем это таинство в церкви? Исповедь. Исповедь. Вот где мы встречаемся с Отцом, любящим, милосердным. И именно здесь, вот, с левой, с правой стороны, там. Господь знает всю твою жизнь, всю твою подноготную, на что ты тратишься, на что сливаешь деньги. И не только силы, энергию, радость. Он все знает, но Он говорит: приди ко мне, и я одену тебя, я дам тебе сандалии, я дам тебе одежду самую красивую. Эта одежда является самой красивой благодать для души нашей. И поэтому мы в первую очередь, как приходим в храм, должны идти к исповеди, чтобы осознать свою слабость перед Господом. А только потом Иисус говорит: идите сюда все, кушайте мое тело. Если возьмем оригинальный перевод, кушать мое тело, вкушать мое тело и пить мою кровь, там переведено вообще вот так: жрать тело. Понимаете, какая должна быть жажда, чтобы жрать? Огромная. Должен быть очень голодным, чтобы просто вталкивать себя в эту пищу, которая есть, если человек голоден. Так же и с телом Иисуса Христа, и с кровью должно быть в нашей жизни. Мы должны нуждаться в этой пище, чтобы иметь здесь силы на земле и чтобы обрести жизнь вечную. Поэтому, дорогие, два таких основных моментика. То есть Испытывать жажду, испытывать голод к пище духовной, которая есть Евхаристия, тело Иисуса Христа, кровь Его, Его Слово Божие. И второй момент, чтобы мы были приглашенными на пир, то мы должны сначала прийти к Отцу и получить красивую одежду, чтобы войти на пир, чтобы снять с себя грязное, положить в стирку. Вот стирка справа, слева, там, видите, эти шкафчики такие, исповедальные. В эту стирочку все положить, одеться красиво и во время Святой Евхаристии прославлять Господа Бога и кушать, чтобы, насытився, не испытывая жажды, не испытывая голода, выйти и идти встречаться вновь и вновь с проблемами, с искушениями, со слабостями, с болезнями, с испытаниями, с радостями. Поэтому, Господи, прославляем Тебя за то, что есть Ты, прославляем за то, что есть мы, прославляем Тебя, Господи, за наших родителей, прославляем Тебя, Господи, за наших священников, которые являются этим орудием, через которое Господь наш Отец, любящий, милосердный, дает нам прощение. И прославляем Тебя, Господи, за то, что можем вкушать Твое тело и пить Твою кровь. Открой наше сердце на эту потребность, чтобы мы испытывали этот голод духовный. Аминь. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з вераю супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля і Пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў велікапосных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Добры Божа, просім Цябе аб ласцы здароўя для Алетуровіч Юрыя. Цябе просім. З падзякаю за атрыманыя ласкі ў дзень нараджэння Леурда Матвея, з просьбаю для яго аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, аб ласцы здароўя душы і цела, дару Духа Святога, моцнай веры, абароны ад зла, дапамогі Духа Святога у навуцы, усіх неабходных ласках для яго і яго блізкіх. Цябе просім. Аб супакоі ва ўсім свеце, Цябе просім. Аб новыя святарскія, манаскія, місійныя пакліканні з нашай дыяцэзіі, з нашай парафіі, з нашых сем'яў, а таксама просім Цябе аб ласцы святасці для ўсіх ужо пакліканых. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашыя слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні, просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Міласэрны Божа, мы з радасцю прыносім Табе дары на ахвяру, якая нас аздараўляе. Пакорна Цябе просім, дапамажы нам з глыбокаю верай і належнай пашанай складаць яе за збаўленне ўсяго свету. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча усемагутны вечны Божа. Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Тваё уваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Францішкам, са святым айцом Піо, са святым Янам Паўлам II І ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа, Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканы на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Молімся. Божа, Ты асвятляеш кожнага чалавека, які на гэты свет прыходзіць. Асвятлі нашыя душы ззяннем Тваёй ласкі, каб думкі нашыя былі згодныя з Тваёю воляй, і каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі. Праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем сёння чацвёртую нядзелю Вялікага посту. Таксама называем гэту нядзелю лятары. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Каралевы Апосталаў, аўторак Маці Божай Суцяшальніцы, у сераду Маці Божай Радзіцелькі, у чацверг Маці Божай з Люрд, у пятніцу Маці Божай Ларэтанскай, у суботу Каралевы ўсіх святых і ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Ліхэнскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 3 красавіка, першы чацверг месяца, молімся аб шматлікія і святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтых інтэнцыях распачнецца а гадзіне 17:30. 4 красавіка, першая пятніца месяца, ушаноўваем найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. 5 красавіка, першая субота месяца, ушаноўваем безаганнае сэрца Марыі. 6 красавіка, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля выстаўлення Найсвяцейшага Сакраменту і набажэнства песні жальбы, змена ружанцовых таямніцаў. 4 красавіка, ужо ў гэту пятніцу у нашай парафіі распачынаем парафіяльныя рэкалекцыі. У гэтым годзе іх нам правядзе ксёндз Юрый Пракапюк, пробашч парафіі ў Століне, Пінская дыяцэзія. Гэтыя рэкалекцыі будуць для нас падрыхтоўкай для плённага перажывання Вялікага тыдня і велікодных святаў. Праграма велікапосных рэкалекцый наступная. У пятніцу 4 красавіка у 8 і ў 9:30 святая імша з навукай агульнай. Пасля святой імшы крыжовы шлях. У 16:00 святая імша з навукай для дзяцей, у 18:00 крыжовы шлях. І ў 18:30 святая імша з навукай агульнай, пасля імшы навука становая для мужчын. У суботу святая імша з навукай агульнай, у 8 і ў 9:30 святая імша з навукай агульнай, у 16:00 святая імша з навукай для дзяцей, у 18 крыжовы шлях з удзелам моладзі і ў 18:30 святая імша з навукай агульнай, пасля імшы навука становая для жанчын. Субота гэта таксама дзень споведзі ў нашай парафіі, прыедзе шмат святароў, таму запрашаем вас, паважаныя браты і сёстры, прыступіць менавіта ў суботу да споведзі, бо будзе шмат святароў, якія прыедуць з розных парафій, і будзе так трохі стыдна, калі не будзе людзей да споведзі, будзе больш святароў. І таксама потом нам будзе цяжка спавядаць на працягу вялікага тыдня усіх вас. У нядзелю 6 красавіка, ў пятую нядзелю Вялікага посту, парадак набажэнства ў нядзельны: ў 9 святая імша з навукай для дарослых, у 11 і 16:00 святая імша з навукай для дзяцей, у 13 і 18:30 святая імша з навукай для дарослых, пасля вячорнай імшы а гадзіне 18:30 навука становая для моладзі. За ўдзел у рэкалекцыях і велікапостных набажэнствах можна атрымаць ласку поўнага адпусту. Запрашаем усіх вас, паважаныя браты і сёстры, скарыстацца з гэтага святога часу рэкалекцыі, перажыць гэтыя рэкалекцыі, якія нас падрыхтуюць да святаў. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. І дзякуем таксама ксяндзу Анджу, які праводзіў для нас, цэлебраваў святую Эўхарыстыю, і цяпер просім яго удзяліць нам Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Грехи наши сам вознес телом своим на древо, чтобы мы, избавившись от них, жили теперь для правды. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, чтобы мы, избавившись от них, жили теперь для правды. Ранами Твоими, Господь Иисус, мы исцелились. Ранами Твоими, Господь Иисус, я исцелен. Ранами Твоими, Господь Иисус, мы исцелились. Ранами Твоими, Господь Иисус, я исцелен. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.